Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Тысячы вернікаў, сотні пілігрымаў. У ліпені ўсе дарогі нашай дыяцэзіі вядуць у Тракелі. Дыяцэзіяльны санктуарый у гэтым месяцы становіцца духоўнай сталіцай нашай дыяцэзіі. Сёння ў нашай перадачы мы паразмаўляем аб гэтым цудоўным духоўным месцы, дзе Марыя прыхінае кожнага з нас. Дапаможа нам у гэтым ксёндз Валерый Быкоўскі, духоўны айцец нашай гродзенскай семінарыі, які ў гэтым годзе адбыў сваю чарговую пілігрымку пешую з Гродна ў Тракелі, а таксама правёў малітоўную сустрэчу ў Тракелях. Вітаю вас, ксёндз Валерый, і запрашаю разам з нашымі тэлегледачамі паглядзець спачатку кароткі гістарычны нарыс пра Тракелі. Гісторыя цудатворнага абраза Маці Божай Тракельскай налічвае каля 500 гадоў. Сёння, як і стагоддзі таму, гэты абраз прыцягвае тысячы вернікаў, якія прыносяць Марыі ў малітве свае просьбы, надзеі, раны і прабачэнні. З 1994 года ксёндз біскуп Аляксандр Кашкевіч абвясціў мясцовы касцёл адведзенаў на свяцейшай Панны Марыі дыяцэзіяльным санктуарыем, куды штогод у першую суботу ліпеня накіроўваюцца пілігрымы з усёй дыяцэзы. Шматлікія парафіі збіраюць пілігрымаў і накіроўваюцца адпаведнымі маршрутамі, каб сустрэцца ў марыйным сэрцы дыяцэзы. Асноўнымі напрамкамі сёлетніх пілігрымак былі ашмяны Тракелі праз гальчаны з суботнікі Іўе, паломнікі з Іўя прайшлі мястэчкамі свайго дзеканату, далей Навагрудак Тракелі праз Бярозаўку, Міной Тыёткі, найдаўжэйшы па працягласці маршрут да санктуарыя чакаў пілігрымаў на шляху Ваўкавыск, Правыя масты, Жалудок, Беліца, Ліда Тракелі. І найвялікшую па колькасці удзельнікаў пілігрымку традыцыйна сабраў маршрут з Гродна. Галоўную увагу ўсіх пілігрымаў прыцягвае цудатворны абраз Маці Божай з дзіцяткам Jesús. Лічыцца, што ён быў намаляваны у канцы 16 стагоддзя. Паводле адной з легенд, абраз, прывезены з Вільні ў 1595 годзе, здаўна славіўся шматлікімі цудамі. Абраз прадстаўляе Маці Божую з дзіцяткам Jesús на левай руцэ. З правага боку ад яе стаіць на каленях святы Казімір, заступнік гэтай зямлі са сложанымі да малітвы рукамі. Гістарычныя хронікі і мясцовыя паданні распавядаюць пра шматлікія цуды і аздараўленні, якія здзейсніліся перад гэтым абразом. 5 ліпеня 2009 года ў Тракелях адбылася незвычайная падзея – каранацыя абраза Маці Божай Тракельскай, каралевы сем'яў. Цэнтральным пунктам урачыстасцяў стала святая імша, падчас якой на цудоўны абраз былі ускладзены папскія кароны кардыналам Казімірам Свёнткам. Каранацыя папскімі коронамі цудадзейнага абраза Маці Божай Тракельскай. Пазалочаныя кароны, асвячоныя і благаслаўлёныя, прымацавалі да абраза у знак падзякі за цуды, якія яна яўляе. Дароў за учыненыя цуды пілігрымы пакідаюць шмат, і за кожным асобная цудоўная гісторыя. Пачнём адразу з пытання, якое можа быць складаным і вельмі шырокім. Чым для вас з'яўляецца гэтае месца? У першую чаргу я хацеў бы сказаць, што гэта санктуарый нашай дыяцэзіі, і самое ўжо слова санктуарый азначае, што гэта месца святое. Для мяне асабліва, як і для кожнага верніка гродзенскай дыяцэзіі, гэта месца своеасаблівае, дзе мы перажываем спатканне з Божай Маці, дзе мы атрымоўваем Божыя ласкі праз яе заступніцтва. Дыяцэзіяльнае санктуарыум, якое ведаюць усе, напрыклад, у гэтым годзе было зроблена на інтэрнэт-старонцы нашай дыяцэзіі таксама пытанне на тэму пілігрымак, і ў якім вернікі выказваліся, што будуць рознымі спосабамі пілігрымаваць да Маці Божай. Сёння, калі ўсе так любяць камфорт, ёсць тыя, хто ўсё пакінуў і адправіўся ў пешую пілігрымку. Як мы можам гэта растлумачыць з духоўнага боку для тых, хто не разумее, хто не хоча такіх выпрабаванняў? Калі пачалі адбывацца першыя пілігрымкі, мы ведаем, што в юдаізме это былі пілігрымкі ў Іерусалім, дзе кожны веруючы, кожны іудзей павінен быў пайсці ў Іерусалім на свята Пасхі,
А пасля, напэўна, гэта традыцыя пілігрымавання, яна таксама перайшла ўжо і на хрысціянства, калі першыя хрысціяне наведвалі святыя месцы жыцця Езуса Хрыста ці яго вучняў. Напэўна, з цягам часу, калі развівалася і наша вера, і само хрысціянства, мы бачым, што такімі месцамі сталіся месцы, дзе людзі атрымоўвалі спецыяльныя ласкі ад Божай Маці. І на сённяшні дзень можна сказаць, што ва ўсім свеце большасць санктуарый – гэта марыйныя санктуарыі, дзе людзі ідуць, нягледзячы на цяжкасці гэтай дарогі, таму што гэта цяжкасць дарогі вельмі звязана з ахвярай, якую чалавек хоча прынесці да Божай Маці, каб атрымаць ласкі. Я памятаю першая пілігрымка ў Тракелі. Мы ішлі, а людзі навакол казалі, што хіба вайна будзе, або пыталіся, што гэта за дэманстрацыя. Сёння ўжо так не гавораць, а сустракаюць пілігрымаў з радасцю, адкрытым сэрцам. Што гэта значыць? Змяняецца час, людзі, іх разуменне. Час заўсёды змяняецца, але змяняецца наша настаўленне на веру. Я думаю, што праз гэты час вера паглыбляецца. Людзі ўжо ведаюць, куды ідуць гэтыя людзі. Людзі спачуваюць, людзі плачуць на дарозе, таму што некаторыя хацелі бы з намі пайсці, каб ахвяраваць свой цяжкасць, ахвяраваць сваю, даць якуюсьці сваю афяру, каб атрымаць ласкі. Мы ведаем, што вельмі многа людзей перажываюць у розных турботаў. Гэта праблемы сем'яў, праблемы, можа, якія цяжкасці лёсу, хваробы. І чаму мы ідзем у санктуарыум Тракелі? Таму што гэта месца нашай маці, а калі дзіця чуецца бяспечным, ён чуецца тады, калі ён адчувае прысутнасць сваёй маці. Яна заўсёды зразумее, яна выслухае, яна, можа, не дапаможа, але яе прысутнасць у маім жыцці напаўняе маё жыццё супакоем, радасцю. І таму я думаю, што вось гэтыя людзі, якія глядзяць на нас, якія да нас далучаюцца, яны таксама, як і кожны чалавек, хоча адчуць у сваім жыцці прысутнасць маці. І гэта духоўная прысутнасць Божай Маці ў нашым жыцці, ў нашых сэрцах, яна напаўняе тое, што вельмі часта не хапляе ў нашым жыцці, ў нашых рэляцыях, у нашых адносінах паміж сабой, у сем'ях, людзей паміж людзьмі, а таксама яна напаўняе нас такім духоўнай радасцю. Напэўна, пілігрымка нам у гэтым дапамагае. Давайце паглядзім, што аб гэтым думае моладзь. Лічу, што пілігрымка – гэта такі шлях да Марыі, да нашай маці. Праз гэты шлях, пра нашу боль, пра нашы мазалі, цярпенне мы прыносім нашыя просьбы, якія маем у сваім сэрцы, у нашай душы. Она каждый раз становится все, может быть, для меня все труднее и труднее, но надо все время выдерживать. Такой шанс исправиться от своих всех тех, может, недостатков, которые были в целом в году. Шанс принести свою самую сердечную, может быть, просьбу, самую тайную просьбу, чтобы Мать Божия Тракельская выслушала, чтобы она тебе помогла. И это самые классные, можно сказать, реколлекции в году. Вот лично для меня, чем больше ты терпишь, тем больше ты чувствуешь, что ты больше заслужил. Если у тебя нет ни одной мозоли, или не болит даже нога, то как-то даже неудобно, что ли, чувствуешь и считаешь, что как-то ты слабо поработал, возможно. Не только подороже до Марии. Это как Мария сама шла к Эльжбете и помогала ей. Я вот стараюсь в пилигримке служить людям, своим спевом, характером, всем, чем только можно. И пилигримка – это воспитание себя. На нашай зямлі культ Марыі, асабліва Маці Тракельскай, жывы, і моладзь аб гэтым неаднойчы гаворыць і ўспамінае, прыгадвае. У кватэрах вернікаў можна ўбачыць шмат абразоў, чым Маці Божая Тракельская заваявала сэрцы тысячы вернікаў. Кожны чалавек мае сваю дарогу да Бога, і кожны чалавек адчувае сваю асаблівую аўру, сваю асаблівую атмасферу тады, калі ён моліцца пры той ці другой іконе. Увогуле, гэта такое пытанне, на якое цяжка адказаць.
Вельмі часта на працягу нават стагоддзя мы ведаем, што спачатку хрысціянства было нават такой рух, калі людзі вальчылі з іконамі, але пасля, дзякуючы Богу, адышло вось гэта разумленне іконы як ідалапаклонства. Ікона ніколі не з'яўляецца для нас ідалапаклонствам, это з'яўляецца своеасаблівым фотаздымкам таго, каго мы любім, і калі мы глядзім на яго, мы не гаворым аб тым, што мы глядзім вось на гэту ікону, гэта для нас Бог. Гэта толькі для нас з'яўляецца адлюстраваннем таго, хто жыў. І чаму менавіта розныя іконы з'яўляюцца ў хатах нашых вернікаў? Ну, перш за ўсё, трэба памятаць аб тым, што кожны чалавек, калі моліцца пры той ці другой іконе, ён, напрыклад, атрымаў цуд. І вось толькі вось пры гэтай іконе, напрыклад, у гэтым месцы ён адчувае вось гэтую Божую ласку, якая яму дзесьці ў жыцці не хапае. Ksiądz Валерый, дарэчы, вы прыгадалі аб самім кульце. Давайте паслухаем, што гаворыць аб гэтым новы кусташ санктуарыя ў Тракелях ksiądz Александр Рудзевіч. Культ Маці Божої Тракельської розвився у набожності Божого люду вельми шмат стагоддзяў тому і розвивається так само і в наші часи. Кількість вірників, які збираються тут в нашому санктуарі, росте з кожним годом. І люди приїжджають не тільки сюди, і приходять не тільки сюди з Білорусі, але так само з різних кутків інших країн, щоб менавіта поклонитися, помолитися при нашій іконі Маті Божої Тракельської, яка є опікункою наших сім'їв. Люди, які приходять сюди на коленях, йдуть до Маті Божої з тою надією, що їхні просьби застануть вислухані. І видать у очах этих людей вера у те, що Маті Божа менавіта допоможе їм. І заставляють вони не тільки ті картки, але заставляють так само ті знаки, чи серце зроблене з серебра, чи медаліки різні, чи навіть фотографії хворого дитяті свого, чи молитва за сім'ю, за мужа, як перестав пити водку, різні інтенції. І потім приїжджають, щоб менавіта подякувати Маті Божій за отримані ті дари, за отримані ті ласки. У гэтым годзе ўрачыстасць адбылася пад дэвізам «Шчаслівая, якая паверыла». Мы цяпер перажываем год веры. Ksiądz Валерый, а якая вера людзей на Гродзеншчыне? Трэба сказаць, што вернікі Гродзеншчыны, яны заўсёды адзначаліся сваёй любоўю да касцёла, сваёй любоўю да папы рымскага, сваёй вернасцю касцёла. Это можна было праследзіць на працягу усіх год існавання не толькі нашай дыяцэзіі, але і цяжкіх хвілін нашага касцёла на Беларусі. Гэта пераследаванне веры, гэта калі вернікі, нягледзячы на тое, што мелі свае сем'і, яны баранілі свае касцёлы, яны не глядзелі на тое, што маглі іх выкінуць з працы, што дзеці маглі астацца без хлеба, але яны ведалі, што Бог з'яўляецца найважнейшай каштоўнасцю ў іх жыцці. І сёння, што самае галоўнае, яны перадалі веру сваім дзецям і сваім внукам. А гэта моладзь, дзеці, маладое пакаленне, яно гэта адчувае? Яно адчувае, думаю, толькі яно перажывае веру, можа, трошачкі другім спосабам. Можа, на сённяшні час, як развіваюцца падзеі, таксама і падыход да веры, падыход да практыкаў, ён можа трошачкі другі, ніж быў тады, калі былі вось нашыя дзядулі, бабулі, калі яны вызнавалі веру. Тут няма нічога дзіўнага. Нічога няма, проста час такі. Сённяшняя эпоха, сённяшні час, а таксама чалавек малады. А як вы прыгадалі, кожны з нас мае сваю дарогу да Бога. Ksiądz Валерый, вернемся ў нашыя Тракелі. Гэта санктуарый каралевы нашых сем'яў. На галоўнай святой імшы адбылося аднаўленне сужанскіх абяцанняў. Якія яны нашыя сем'і? Чаму іх так шмат праблем? І што Марыя сёння хоча сказаць бацькам і дзецям? Перш за ўсёды праблемы ў жыцці кожнага чалавека пачынаецца тады, калі змяняецца іерархія каштоўнасцяў у жыцці чалавека, калі Бог пачынае займаць нека другое месца. І тады вось і пачынаюцца праблемы ў чалавека з адказнасцю перад другім чалавекам, пачынаюцца праблемы недахоп веры. І чаму менавіта ўжо чарговы год у Тракелях адбываецца аднаўленне сужанскіх абяцанняў?
Гэта падкрэслівае яшчэ раз, як патрэбны нам Бог у нашым жыцці, у нашым штодзённым жыцці, як патрэбна Божа Маці, як патрэбна яе прысутнасць, бо мы бачым, што чалавек без Божай ласкі, без дапамогі Божай Маці, ён адзін. І калі ёсць Бог, калі ёсць вера, калі ёсць дапамога Божай ласкі, Божай Маці, то, напэўна, тады чалавек мае матывацыю, што трэба уступіць, што трэба дапамагчы, што я павінен любіць, бо Бог — гэта любоў. Божая Маці прызывае нас да еднасці. Ksiądz Валерый, мы ўжо прыгадалі галоўную святую мшу, мы прыгадалі сужанскія абяцання. Можа, некалькі слоў о самой урачыстасці. Я ведаю, што вы там былі і днём, і ноччу разам з людзьмі, былі пры абразе. Можа, некалькі слоў, якая духоўная атмасфера там панавала? Все, што адбываецца ў касцёле галоўнай урачыстасці, яны вельмі звязаны з тым, каб застанавіцца над паглыбленнем нашай веры, наколькі я жыву сваёй верай. І ў гэтым годзе таксама і ў тракелях мы не памінулі гэтай галоўнай ідэі нашага касцёла, гэта паглыбленне веры, і таксама былі канферэнцыі на тэму веры, пропаведзі і малітвы, і малітоўнае чуванне. Яно засяроджвалася вось над гэтай тэмай «Мая вера», што яно і прыносіць, якія сучасныя пагрозы нашай веры, што трэба рабіць, каб наша вера стала яшчэ мацнейшая. І моладзь трывае на гэтым чуванні ўсю ноч. Так, моладзь трывае гэтае чуванне ўсю ноч. Трэба памятаць таксама, што большасць гэтай моладзі, яны ішлі пілігрымкамі, і яны вельмі стомленыя, таму што непадалёку алтара мы бачым, што гэтая моладзь спіць, уначы таксама некаторыя бываюць. Гэта благаславёны сон каля Маці Божай. Можна сказаць, у доме Маці это таксама такая своеасаблівая аўра, бо нават памятаем з нашых дамоў, калі мы прыязджаем дамоў, мы маем час, правда, і паспаць, бо гэта месца, там, дзе мы вяртаемся, гэта крыніца нашага супакою. Там чалавек вяртаецца дамоў, бо ведае, што гэта дом нашай Маці. Яму там добра, і таму ён і адпачывае, ён і моліцца, ён і цешыцца, таксама і моладзь. Ёсць наш семінарыйны гурт «Аве», дзе яны моляцца разам з моладзю, дзе яны там і трошкі, можа, гучней перажываюць эту сваю моладзевую радасць, яны там і танцуюць, і моляцца. Ksiądz Валерый, давайте, дарэчы, паглядзім кароткія фрагменты сёлетняй тракельскай урачыстасці. Урачыстасці ў дыяцэзіяльным санктуарыі Маці Божай Тракельскай каралевы сем'яў распачаліся ў пятніцу вечарам. Звыш 3000 пілігрымаў прыбылі сюды сёлета з розных куткоў Гродзенскай дыяцэзіі ў пешых пілігрымках. Пілігрымы ўшанавалі таксама рэліквіі благаслаўлёнага Яна Паўла II, якія былі ўнесены працэсіяй і якія знаходзяцца ў санктуарыі ўжо цэлы год. Імшу апоўначы цэлебраваў біскуп пінскі Антоній Дзям'янка, які звярнуўся да вернікаў з Гаміліі. У літургіі прынялі ўдзел вялікая колькасць святароў з Беларусі і замежжа, а таксама 1000 пілігрымаў, якія прыбылі ў Тракелі пешшу, на роварах, аўтобуснымі пілігрымкамі або ўласным транспартам. Пасля заканчэння святой імшы адбылася марыйная працэсія праз мястэчка Тракелі са свечкамі. У працэсіі вернікі неслі таксама копію абраза Маці Божай Тракельскай. Усю ноч працягвалася адарацыя. 13 ліпеня падчас ранішняй імшы ў санктуарыі новапрэзбітары, якія ў гэтым годзе атрымалі святарскае пасведчанне, а таксама тыя святары, якія сёлета адзначаюць юбілей пасведчання, дзякавалі Богу за дар святарства і заахвоцілі вернікаў пастаянна маліцца за святароў і аб новых пакліканнях да служэння ў касцёле. Урачыстасці ў дыяцэзіяльным санктуарыі Маці Божай Тракельскай завяршыліся святой імшой, якую ўзначаліў ардынарый Кіева-Жытомірскай дыяцэзіі арцыбіскуп Пётр Мальчук. Ушанаваць Маці Божую прыбылі 1000 вернікаў, як з Гродзенскай дыяцэзіі, так і з усёй Беларусі і з-за мяжы. У літургіі ўдзельнічалі біскуп пінскі Антоній Дзям'янка, біскуп Віталій Скамароўскі з Жытоміра,
апостольскі візітатар для грэка-католікаў Беларусі архімандрыт Сергей Гаяк і дапаможны біскуп пінскай дыяцэзіі Казімір Велікаселец. Усіх прысутных прывітаў біскуп гродзенскі Александр Кашкевіч, адзначыўшы, што сустрэча з Маці Божай у яе санктуарыі акажа добры ўплыў на жыццё кожнага чалавека, даючы глыбокую веру і давер да Бога і Панны Марыі. У гаміліі арцыбіскуп Пётр Мальчук закрануў тэму мацярынства, якое асабліва ў сённяшні час знаходзіцца пад пагрозай і перажывае крызіс. На заканчэнне літургіі ксёндз-біскуп удзяліў благаслаўленства ўсім прысутным. У гэты дзень можна было адчуць атмасферу веры кожнага чалавеку, які быў на плошчы ў Тракелях. Чаму Марыя хоча навучыць нас у 21 стагоддзі? Ці будзе чутны яе голас у час шуму, у час інтэрнэту? Кожны з нас у нашым жыцці, акрамя інтэрнэту, акрамя сваіх заняткаў, сваёй працы, якую ён выконвае, ён патрабуе таксама оазісу, дзе ён мог бы адысці ад гэтага ўсяго. І вось Марыя, яе санктуарыум, месца, дзе яна чакае на нас, з'яўляецца ў нашым жыцці такім своеасаблівым месцам, да которого мы прыходзім. Можа, не кожны дзень, можа, не кожны месяц, але мы ведаем, што ёсць такое месца, дзе я магу атрымаць такі душэўны супакой. І я думаю, што мы бачым, наколькі больш людзей прыязджае сёння, адведвае гэта санктуарыум таксама у звычайны час, у звычайны перыяд, калі, напрыклад, няма якіх-небудзь там урачыстасцяў, але людзі едуць сваімі сем'ямі, напрыклад, у нядзелю, каб перажыць і святую імшу ў гэтым санктуарыі, каб памаліцца, адбываецца прапаную сустрэча. паглядзець, што на гэтую тэму гаворыць ксёндз-біскуп, а санктуарыум у Тракелях. XXI стагоддзе для кожнага чалавека дае вялікія мажлівасці. Дзякуючы тэхнічнаму прагрэсу чалавек можа многае ўбачыць, аб многім пачуць, яшчэ лепей сябе можа зрэалізаваць. Это адначасова і пазітыў, але адначасова і негатыў. Бо важна у адпаведны спосаб гэта выкарыстаць. І Марыя, якая была адкрыта на волю Божую, менавіта таксама нас вучыць, як адпаведным чынам выкарыстаць і тую свабоду, і той час, і тыя здольнасці, якія кожнаму з нас Бог дае. І яна нас вучыць чыніць адпаведны выбар, асэнсованы, адначасова кіруючыся глыбокай верай у Бога, у Хрыста. Інтэрнэт дае вялікія мажлівасці чалавеку, але ж перш за ўсё Бог дае чалавеку вольную волю, дае чалавеку сумленне, і гэта толькі прылада для таго, каб лепш сябе ў свеце рэалізаваць, як чалавек і як хрысціянін. Перад абразом на каленях, вакол алтара на каленях няма ў гэты дзень чалавека, які б гэтага не зрабіў у Тракелях. Там кожны знаходзіць сваё месца. Ксёндз Валерый, як вы лічыце, ці варта сёння ўсё ў жыцці ахвяраваць Маці Божай? І якія будуць вашыя пажаданні на год веры? Чалавек, які шукае сваё жыццёвае пакліканне, ён таксама будзе ахвяравацца Пану Богу і будзе шукаць у Богу яго волі, і тады чалавек будзе шчаслівы. Бо без Божага даверу, без Божай волі, напэўна, калі мы шукаем толькі сваю волю, мы перажываем свае асаблівыя цяжкасці нашага жыцця, бо мы выбіраем жыццё без Бога, без гэтай самай фундаментальнай каштоўнасці ў жыцці кожнага чалавека. А што хацелася бы пажадаць кожнаму з нас, гэта перш за ўсё навучыцца спаўняць Божую волю, умацоўваць сваю веру праз прыняцце святых сакраментаў, асабліва сакраменту споведзі, святой камуніі, калі мы ад Бога атрымоўваем Божую ласку, якая нам неабходная для нашага збаўлення, Божая ласка, якая неабходная нам
у нашым штодзённым жыцці. Я думаю, што кожны з нас, калі ён пабудзе ў такім санктуары, калі ён памоліцца падчас вось гэтых урачыстасцяў, ён таксама задумаецца над тым, а што я магу зрабіць, чтобы штосьці змяніць у маім жыцці? Што я магу зрабіць, каб распачаць некую новую старонку ў маім жыцці? І я ведаю сам, што мне гэта цяжка зрабіць. Я адзін. Я магу хацець, напрыклад, хтосьці блізкі мой, ці мой прыяцель па працы, ці моя жонка, ці, напрыклад, мужик не разумее вось гэта, і што мне тады рабіць? І тады менавіта я праз веру, праз сваю малітву прашу Бога, каб вось гэта разуменне шчасця, супакою, любові ў сем'ях было менавіта дано праз Пана Бога. Напэўна, ксёндз Валерый, кожны з нас бясспрэчна яшчэ раз адчуў гэты марыйны клімат, клімат тракеляў. І тыя, хто там быў, напэўна, хоча вяртацца яшчэ раз да Маці Божай. Мае дарагія, прапаную ў жніўні яшчэ раз паглядзець нашай лепшыя перадачы з мінулага года, каб прыгадаць самыя важныя падзеі з духоўнага жыцця нашай дыяцэзіі і нас саміх. Новыя сустрэчы адбудуцца ў верасні. Мы сардэчна вас на іх запрашаем. Заахвочваю вас таксама дасылаць новыя пытанні і прапановы на тэму таго, якім павінен быць фармат нашай перадачы і што вам найбольш цікавіць. Ксяндзу Валерыю дзякуй за гэтую каталіцкую размову. Няхай Марыя заўсёды асцерагае нас. Жадаю кожнаму з вас добрага адпачынку. Да новых сустрэч з Богам. Дзякуй.